Прывітанне ўсім гледачам майго канала. Сёння мы накіроўваемся ў Слонім, горад у Гродзенскай вобласці Беларусі. Раніцай у Мінску я сеў на цягнік Віцебск-Гродна, сядзячы вагон якога ўпрыгожаны старымі фота чыгуначных мясцін, якія сустракаюцца па маршруце. Светла за вокнамі стала толькі перад Баранавічамі, таму здымаць пачаў менавіта адтуль. А пакуль прапаную падпісацца на тэлеграм-канал, дзе выходзяць анонсы чарговых выпускаў і нататкі з некаторых маіх вандровак. Таксама там ёсць чат, дзе можна абмеркаваць нешта з аднадумцамі. І вось мы ў Слоніме. Гэта горад на паўднёвым усходзе Гродзенскай вобласці. Зараз тут жыве 48,5 тысяч чалавек. Упершыню Слонім узгадваецца ў пісьмовых крыніцах у 1252 годзе, але археалагічныя даныя гавораць, што горад заснаваны на гэтым месцы значна раней, нават у 11 стагоддзе. Дарэчы, чыгунка прыйшла сюды ў 1886 з будаўніцтвам ліній з Баранавічаў да Беластока. Слонім захаваў сваю старадаўнюю планіроўку, некалькі культавых будынкаў 17-га, таксама шмат цаглянай гарадской забудовы канца 19-га, першай паловы 20-га стагоддзя. Слонім падзяляе на дзве паловы рака Шчара, якая мае ў горадзе два рукавы, старое рэчышча і новае, якое ўяўляе з сябе частку канала Агінскага, штучнага гідралагічнага збудавання другой паловы 18-га стагоддзя, што злучала басейны Нёмана і Прыпяці, то бок Балтыйскага мора з Чорным. Найбольш старая частка Слоніма знаходзіцца на левым беразе канала.
Слонім самы малы горад Беларусі, дзе існуе тэатр, і гэта не здарма. Першы тэатр быў заснаваны ў горадзе яшчэ ў 1770 годзе Міхаілам Казімірам Агінскім, дарэчы, дзядзькам аўтара знакамітага паланеза «Развітанне за радзімай». У тэатры, што цікава, бралі ўдзел нават прыгонныя сяляне. Гэта помнік Ільву Сапегі, які з 1586 па 1633 год быў старастам, а фактычна кіраўніком Слоніма. У гістарычным сэрцы Слоніма стаіць вялікая сінагога, яшчэ адно культавае збудаванне 17 стагоддзя. Яна захавалася ў адносна добрым стане і прыдатная для рэстаўрацыі. Гарадскія ўлады некалькі разоў перадавалі будынак у прыватныя рукі, але новыя ўласнікі грошай на аднаўленне так і не знаходзілі. А зараз мы накіроўваемся на слонімскае гарадзішча, адкуль добра бачны не толькі сам горад, але і яго ваколіцы. На гары знаходзяцца старыя могілкі. Акрамя сучасных пахаванняў, тут можна ўбачыць і магілы тых, хто загінуў падчас ваеннага ліхалецця першай паловы 20 стагоддзя. На гэтым наша вандроўка ў Слонім завершана. Сябры, у каго ёсць магчымасць падтрымаць канал матэрыяльна, можна зрабіць гэта праз функцыю «Супердзякуй». Не забудзьцеся падпісацца на канал, падзяліцца відэа з сябрамі, паставіць лайк і пакінуць каментарый. Да будучай пятніцы!